Слова «вясёлка» перакладаецца на рускую мову як слова «радуга». Гэта шматкаляровая, дугападобная паласа на небе, якая ўзнікае ад праламлення сонечных прамянёў у дажджавых кроплях. Гэтая прыгожая з'ява, якая складаецца з сямі колераў, звычайна назіраецца пасля дажджу або перад ім. У беларускай мове да гэтага слова часта падбіраюць наступныя эпітэты: бліскучая, зіхатлівая, прамяністая. Этымалагічна ўзнікненне слова звязваюць са словам «вясёлы», а дакладней, «вясёлая дуга». У народнай традыцыі гэта з'ява сімвалізуе аднаўленне, чысціню, радасць. Дарэчы, такую назву мае дзіцячы часопіс, чытанне якога прыносіць дзеткам радасць і задавальненне. Ужыванне слова праілюструем прыкладам, узятага з верша Алеся Зінкевіча. Вясёлка ў небе — цудоўная з'ява. Сонейка свеціць, і дожджык ідзе. Усе перасталі рабіць свае справы, моляцца небу, святлу і вадзе. Шануйце беларускую мову.